У 1976 годзе здарылася міжнацыянальная сенсацыя. Савецкі гурт упершыню ў гісторыі паехаў на гастролі ў ЗША. Рускі наступ, рускія ідуць, галасіла тады амерыканская прэса. Але фішка была ў тым, што гэта ніякія не рускія, і па-руску яны нават не спявалі. Сёння я раскажу вам пра самыя неверагодныя гастролі ў гісторыі беларускай музыкі. Легенда пра $1 000 000 і алкагольныя перформансы, ціск КДБ і амерыканская рэчаіснасць, паранены Іван і таямнічы канцэрт Пола Маккартні, якога ніколі не было. Гатовыя? Тады пачынаем. Пачну з рандомнага факту. Аднойчы амерыканскі музыкант Дэніс Скотт запісаў альбом «Сезам Country» і атрымаў за яго Грэмі за найлепшы запіс для дзяцей. Калі вы паслухаеце гэты альбом, то не знойдзеце там нічога выбітнага. Хаця шоу «Вуліца Сезам» тады было ў топах настолькі, што нават цяпер з'яўляецца на масавых мерапрыемствах з удзелам галоўнага фаната. Дэніс Скотт таксама не тое, каб знакамітасць сусветнага маштабу. У вочы кідаецца хіба толькі нейкае дзіўнае падабенства з Энді з серыяла «Офіс». Але тое, што я раскажу далей, моцна вас здзівіць. За 6 год да сваёй першай перамогі на Грэмі Дэніс Скотт турыў на поўдні ЗША і перапісваў Максіма Богдановича на англійскую мову. У бусе разам з ім ганяў малады Мулявін. І разам яны запісалі плыту, якая так ніколі і не выйшла. Заінтрыгаваў? Тады хуценька пастаўце лайк пад гэтым відэа, падпішыцеся на мой канал і купіце мне кавы на Buy Me a Coffee. Зараз будуць гісторыі пра алкаголь, КДБ, тупых журналістаў, смерць на канцэртах і неіснуючы канцэрт з Полом Маккартні. Такога вы дакладна яшчэ не чулі. Для таго, каб разабрацца ў гэтай фантастычнай гісторыі, давайце спачатку перанесемся вось сюды. У маляўнічыя Каны на лазурным узбярэжжы Францыі. Тут праходзіць не толькі знакаміты кінафестывалі, але і вельмі важная для музычнай індустрыі падзея. Шоукейс «Мідем», на які прыязджаюць музыканты, прадусары, букінг-агенты, менеджеры з усяго свету, нетворкінг, сувязі, кантракты, усё такое. Праводзіцца івент ажно з 1967 году, а ў 1975 Савецкі Саюз упершыню вырашыў адправіць туды сваіх артыстаў. Па якім прынцыпу? Вось тут вы моцна здзівіцеся. Не па вернасці пастулатам правадыроў, а па камерцыйных паказчыках. Таму выбралі песняроў, якія тады прадаваліся мільённымі накладамі і гастралявалі па ўсім СССР. А яшчэ паехала маладая Алла Пугачова. Што праўда, з ёй акурат здарылася бяда. Справа ў тым, што Пугачова тады гастралявала з ансамблем «Вясёлыя рабяты», а іх на «Мідем» узялі і не пусцілі. Тады спявачка папрасіла Мулявіна, каб песняры ёй падыгралі. І вось у такім варыянце выйшла на сцэну ў Канах. Што праўда, яе выступ моцнай рэакцыі не выклікаў. А вось песняры нарабілі ў Францыі вэрхалу. Тады шмат пісалі пра сенсацыйнасць гэтага выступу, бо маладыя хлопцы з вусамі ў нацыянальных строях лоўка рубілі апрацаваны беларускі фальклор. Дастаткова ўзгадаць звышпапулярную тады касіў Ясь Канюшыну, падчас якой музыканты яшчэ і імітавалі гітарамі ўзмахі касы. Ну дык вось, на выступе песняроў на «Мідем» быў вось гэты чалавек, Сід Гаррыс. І яму так закацілі беларускія музыканты, што ён загарэўся ідэяй прывесці іх на гастролі ў Штаты. Была толькі адна праблема. Ніхто і ніколі яшчэ гэтага не рабіў. У прамым сэнсе, халодная вайна, жалезны занавес, на якія савецкія музыканты ў ЗША. Але нейкім чынам Гаррыс знайшоў падыход, залагодзіў савецкіх чыноўнікаў і прабіў гастролі для гурта. Але быў нюанс яшчэ які. Уся справа ў тым, што функцыянеры савецкага дзяржканцэрту пачалі ўцюхваць Гаррысу зусім іншы калектыў – Арыель. Чаму? Тут гісторыя вельмі цікавая і заблытаная, таму давайце вывучым розныя версіі. Спачатку будзе версія ідэалагічная. Вы ж памятаеце, што гэта былі першыя гастролі савецкага гурта ў ЗША. Натуральна, чыноўнікі хацелі паказаць амерыканцам нешта аўтэнтычна рускае, но гурт «Арыель» акурат працаваў з рускім фальклорам і меў адпаведную праграму. Ну і навошта весці ў Штаты калектыў, які працуе з беларускай аўтэнтыкай? Непатрэбныя пытанні, ідэалагічныя шурпатасці, вось гэта вось усё.
спакон вякоў нам засталася спадчына. Па іншай тэорыі, у дзяржканцэрце добра ўмелі лічыць грошыкі, і чым меншы быў калектыў, тым больш зарабіла б арганізацыя. У гурце «Арыэль» тады было 6 чалавек, а ў песнярах 10. Розніца відавочная. Таму прапаноўвалі больш танны і эфектыўны варыянт для гастроляў. Гаррыс адмахваўся, маўляў, не хачу браць ката ў мяшку. Давайце песняроў. Перамовы ішлі да апошняга, і толькі за месяц да гастроляў дзяржканцэрт заапрувіў песняроў. Але з адной умовай. У інтэрв'ю Billboard Сід Гаррыс агучыў, што браў на сябе ўсе выдаткі па знаходжанні ансамбляў і суправаджаючых. І ў выніку дзяржканцэрт прыбраў харчаванне са спесу выдаткаў і за кошт гэтага павелічыў ганарар з $2500 у тыдзень да $3000. З грошыкамі там увогуле ўсё было вельмі цікава, але пра гэта я раскажу пазней. Цяпер чыноўнікам трэба было яшчэ неяк прыгожа абставіць тое, што Арыэль у Штаты не паедуць. Ну і выхад знайшоўся даволі элегантны. Вось як узгадваў пра гэта лідар гурта Валер Ярушын. У пачатку 1976 года у нас сапраўды была інфармацыя з дзяржканцэрту адносна таго, што мы мусім паехаць у ЗША. Мы нават пачалі рыхтаваць дакументы, але наш тагачасны барабаншчык меў судзімасць і да таго ж раней касіў ад войска. Зразумела, ягоная кандыдатура прайсці праз органы не магла. Адшукаць хуткую яму замену не атрымалася. Відаць, менавіта таму дзяржканцэрт і паслаў замест нашага калектыву песняроў. Якая версія вам падаецца больш рэалістычнай? Пішыце ў каментарах, а я пакуль зраблю для вас важную абвестку. Сябры, вы, напэўна ж, ведаеце, любіце гурт «Шума». Вось як некалі песняры эксперыментавалі з беларускім фальклорам. Так то і робяць і гэтыя рабяты, толькі ўжо з густоўнай электронікай. Цяпер «Шума» не можа выступаць у Беларусі, але ёсць і добрыя навіны. Мы робім атмасферны і вельмі круты онлайн-канцэрт гурта, на які вы можете трапіць з любой кропкі гэтага свету. Можна танчыць пад любімыя песні вось проста дома, спяваць разам, размаўляць з музыкантамі паміж сабой у чаце і быць усім разам. Гэта тое права, якое ў нас ніхто не зможа забраць. Записывайце дату. 30 ліпеня у 20:00 па менскім часе на YouTube-канале Sepultura Alive выступіць гурт «Шума». Шукайце спасылкі ў апісанні да гэтага відэа, і калі ў вас ёсць магчымасць, падтрымайце гэты канцэрт сімвалічнымі квіткамі вось тут. Дзякуй і да сустрэчы. Вяртаемся ў далёкі 1976 год. У Злучаныя Штаты Амерыкі нарэшце вылятае цэлая дэлегацыя. Песняры разам з кампазітарам Лучанком, касцюмеркай Латушкай і адміністратарам Бароўскім. Апошні праінструктаваны кожны дзень пісаць падрабязныя справаздачы ў амбасаду СССР у Штатах. Гастраляваць беларускі гурт мусіць свой з гэтымі рабятамі The New Christy Minstrels. Што праўда, беларусаў на афішах няма. З-за ўсёй гэтай блатаніны з Арыэлем дадаць песняроў не паспелі. Да амерыканскага гурта мы яшчэ вернемся, але спачатку раскажу вам, як сустракалі беларусаў у Штатах і што пра іх пісалі. Прэса проста ірвала на кавалкі песняроў. Загалоўкі былі лютыя. Рускія ідуць, чырвоны рок-гурт, рускія ўвайшлі ў Нэшвіл. У матэрыяле Вашынгтон-Пост з'явілася рускае ўварванне на заходнім рок-фронце. У адным артыкуле песняроў нават назвалі гуртом з грузінскай СССР. Карацей, пра Беларусь ніхто нават не ўзгадваў і не правяраў, на якой мове спяваюць песняры і чаму вось так яны называюцца. Больш за тое, складанасці перакладу правялі таленавітых амерыканскіх журналістаў у даволі камічную сітуацыю. Справа ў тым, што вось проста ў аэрапорце песняроў папрасілі што-небудзь заспяваць. Ну і яны бамбанулі акапэла ў Ірана на Івана. Калі вы чулі яе хоць раз, то напэўна ж разумееце, прыбірае яна да дрыжыкаў. Пазней з'явілася публікацыя, у якой апісвалася тое самае выкананне песні «Oh, Wounded Ivan». Перакладаецца прыкладна як «Ох, паранены Іван». Як так атрымалася? Мяркую, што нехта адкрыў расейска-ангельскі слоўнік на слове «рана» і ўбачыў там адпаведны пераклад. Пытанні ад журналістаў сыпаліся на песняроў як спелыя яблыкі. Адзін адказ Мулявіна ўжо пазней савецкія дыпламаты прыводзілі ў прыклад як узорны. Вось як пра гэта ўзгадваў удзельнік песняроў Уладзіслаў Місевіч. Раптам пытанне лоб, што перадаць вашым слухачам у СССР? Мы вачыма свідруем Володю. Трэба так адказаць, каб не прызнаць, маўляў, у Саюзе ловяць варожыя галасы. Але Мулявін не разгубіўся і абхітрыў правакатара. Нічога не трэба перадаваць. Мы прыедзем і самі пра ўсё раскажам. Потым дыпламаты казалі, што адказ Володзі незневажальны для нас і неабразлівы для амерыканцаў варты падручніка. За ідэалагічны дыялог са штатамі адказваў часопіс «Равеснік», у якім апісвалі тыя гастролі даволі падрабязна. Савецкія журналісты кпілі з амерыканскіх
американских коллег. Вашингтон-Пост апублікаваў артыкул Лары Рохтера «Рускае ўварванне на заходнім фронте року». Загаловак прымушае западозрыць газету ў тым, што яна бярэ на пасаду музычных крытыкаў адстаўных сяржантаў. Ажыятаж быў сапраўды магутны, як і колькасць стэрэатыпаў вакол савецкасці песняроў. Даходзіла да абсурду і самых нечаканых эпізодаў, бо спачатку музыкантаў увогуле прынялі за супрацоўнікаў КДБ. У першыя дні амерыканскія гастроляў на песняроў глядзелі з падазрэннем, а мы з Югаславіі прывезлі выдатныя скураныя пінжакі. У Саюзе гэта было апошнім піскам. У Еўропе песняры таксама схадзілі за мясцовых. Мы гэтыя пінжакі і ў Амерыцы нацягнулі, але тут жа пераапрануліся ў джинсы за $10. З-за гэтых пінжакоў журналісты нас увесь час пыталіся пра супрацоўніцтва з КДБ. Скуранка, відаць, трывала засела ў іх галовах як форма чэкіста. Але чорт з ёй журналістыкай. Давайте вернемся да партнёраў песняроў па гастролях. Выбралі ему кампаньёны максімальна амерыканскі гурт The New Christy Minstrels. До таго часу ён ужо паспеў перажыць свае залатыя часы, залатыя статусы і грэмі, а цяпер проста катаўся з гастрольным чосам па бясконцых амерыканскіх гарадах і зарабляў сабе на жыццё і музыкантам на светлую будучыню. The New Christy Minstrels реально былі нейкай амерыканскай фабрыкай зорак. Вы ж памятаеце, я вам казаў пра Дэніса Скотта. Ну дык вось, давайте паспрабуем адшукаць яго сярод афіцыйных удзельнікаў гурта. О, вось і ён, наш Дэніс Скотт. Чаму менавіта The New Christy Minstrels паехалі ў турне разам з песнярамі? Таму што менеджераў іх тады акурат Сід Гаррес. Ён і падсадзіў беларусаў у аўтобус да амерыканскіх зорак, які ўжо перажывалі далёка не самыя паспяховыя часы. Каталіся яны таксама не па праймавых месцах. Канцэрты адбываліся на поўдні ЗША, на пляцоўках на 1000-2000 чалавек. І спачатку амерыканцы былі хэдлайнерамі, а песняры ў іх на разагрэве. Але хутка ўсё змянілася, і музыканты памяняліся ролямі. Беларусы лупілі 50-хвілінную праграму. Матэрыялу з тых гастроляў амаль не захавалася. Але нядаўна знайшоўся эксклюзіўны трэк з аднаго з канцэртаў. Яго паказаў акурат Дэніс Скотт. Зацаніце, як беларусы спяваюць з амерыканцамі на тых гастролях. Калі песняры былі на сцэне, я назіраў за імі з-за куліс. Там, канешне, была выбітная музычнасць, але больш за ўсё мяне ўразіла сіла іх галасоў. Я наогул люблю вакальную гармонію, і пачуць такую унікальную сумесь з удзелам такіх моцных спевакоў было нават цяжка падабраць словы. Увогуле было захапляльным досведам. Гледачы рэагавалі гэтак жа. Песняроў падсадзілі ў аўтобус да амерыканцаў пасярэдзіне турне. Моўны бар'ер паспрабаваў неяк разбурыць банджы з The New Christy Minstrels Эд Сускі, у якога былі польскія карані. Так і запытала: «Чи хтось тому па-польску?» Не спрацавала, але атмасфера неяк паступова залагодзілася. Это вам успаміны яшчэ аднаго ўдзельніка амерыканскага гурта Кёрка Джексона. Першая частка аўтобуснага падарожжа тым ранкам была даволі ціхай, але затым банджыст Эд Сускі, чыя бацькі былі з Польшы, пачаў размаўляць савецкім гуртом. Мы выявілі, што польская была падобная да беларускай, на якой размаўлялі музыкі песняроў. Так лёгка быў зламаны лёд. Дзяўчаты з Крайсці цалкам зачаравалі савецкіх хлопцаў, так што неўзабаве мы ўжо абменьваліся цацкамі, цыгарэтамі, усё больш даведваліся адзін пра аднаго. Не тое, каб канцэрты праходзілі на нейкіх буйных пляцоўках у вядомых амерыканскіх гарадах: Вірджынія, Заходняя Вірджынія, Паўночная і Паўднёвая Караліна, Джорджыя, Тэнесі, Місуры, Луізіяна. Вось па гэтых штатах каталіся артысты і выступалі ў асноўным у спартзалах каледжаў, грамадска-культурных цэнтрах і тэатрах. Як для першага туру ідэальны варыянт, але графік быў няпросты. Кожны дзень новы горад, шматгадзінныя пераезды, энергічныя выступы і зноў дарога. 13 канцэртаў за 15 дзён. Тады нам прыходзілася на кожным канцэрце працаваць да знямогі. Чаго граху ўтойваць? Бывае, у сябе дома мы часам расслабляемся. Усё ж адпрацаваць 2 аддзяленні цяжкавата. Там за 50 хвілін выціскалі сябе ўсё, бо прадстаўлялі савецкае мастацтва, сваю краіну. Песняры прывезлі ў Штаты ўсе хіты. Там гучалі і «Касіў ясь канюшыну», і «Ой рана на Івана».
ночевала у Ирана на Ивана. Але больш за ўсё амерыканцам падабаліся балады Александрына і Вераніка. Маўляў, гучны біт там і так гучыць паўсюль. А вось такія нумары — гэта супер эксклюзіў. Няма того, что раньше было. Няма того, что раньше было. Але самая цікавая гісторыя здарылася з магутным трэкам «Крик птицы», ці не першым джаз-рокавым нумарам у Савецкім Саюзе. Калі вы чулі яе, то напэўна ж разумееце, якая гэта прыгажосць. Калі не, то вось вам кавалачак канцэртнага выканання. Была сиреной, я теперь нелюдим. Я бы простил измену, Крик птицы ў Савецкім Саюзе рэальна разрываў залі. І я зараз не жартую. Людзі рэальна плакалі ад гэтай пранізлівай песні. Тым больш іранічна выглядае тое, як Мулявін напісаў гэты трэк. Але пра гэта пазней. Спачатку раскажу вам пра трагедыю, якая з ёй звязаная. Аднойчы на канцэрце песняроў, калі гучаў крик птицы, памёр чалавек. Вось як пра гэта ўзгадваў аўтар тэксту, паэт Юрый Рыбчынскі. На гастролях у Валгаградзе падчас выканання гэтай песні ад сардэчнага прыступу памёр чалавек. Герой Савецкага Саюза, ветэран вайны. Ягоная жонка напісала ва ўсе інстанцыі, навошта савецкім людзям у шчаслівай краіне такія перажыванні. Гэтую песню забаранілі. Быў апублікаваны разгромны артыкул у камсамольскай праўдзе. І хоць у мяне і былі нармальныя адносіны з міністэрствам культуры, мне сказалі: пачакай, няхай пройдзе час, няхай супакоіцца. І доўгі час кампазіцыя не гучала ні на радыё, ні на тэлебачанні. А цяпер вось вам іронія. Мулявін 3 гады не мог сачыніць гэтую песню, круціў тэкст туды-сюды, а прарвала яго ў прамым сэнсе ў прыбіральні. нездешнюю птицу и странную, с глубокой кровавой раной, с глазами такими знакомыми и с перебитым крылом. У вас, напэўна, ўжо саспела пытанне. Прычым тут амерыканскія гастролі. Уся справа ў тым, што песня, якая ў Савецкім Саюзе рэальна разрывала залі, у ЗША не закаціла ўвогуле. Чаму? Мулявін знайшоў вельмі простае і рацыянальнае тлумачэнне. Такі матэрыял быў супер эксклюзівам у Саўку, дзе слова рок нават гучна прамаўляць было злачынствам. А ў ЗША свайго такога навала. Тым больш Мулявін нават не хаваў, што натхняўся гуртом Чикага, калі сачыняў крик птицы. У выніку песню проста выкінулі з гастрольнага рэпертуару. А цяпер давайце да самага цікавага грошыкаў. Там сапраўды ёсць шмат нюансаў, ад якіх вы проста афігееце. Ну вы ж памятаеце, што па умовах Гарас мусіў плаціць беларускім хлопцам па 3000 баксаў на тыдзень. Гастролі працягваліся 2 тыдні, то бок $6000. А што атрымалі музыканты? Нумары ў таннай сетцы Holiday Inn, пра якія савецкая прапаганда пісала нешта кшталту кожны нумар апасталяваны тэлевізарам і чыстым унітазам. А яшчэ $19 суткавых на чалавека. Таму елі ў асноўным чорны хлеб, сухую каўбасу і сала, якія прывезлі з сабой на гастролі. А астатнія грошы спускалі ў музычных крамах. Вось як пра гэта пісала амерыканская прэса. Знаходзячыся ў гандлёвым цэнтры, яны паходзілі на дзяцей у кандытарскай, купляючы касеты, магнітафоны, музычныя інструменты і электроніку. І бягом назад да перакладчыка спытаць, што гэта яны купілі. Увогуле, амерыканскія журналісты былі троху ў шоку, бо ім прэзентавалі песняроў як самы камерцыйна паспяховы гурт у Савецкім Саюзе. Таму пачаліся пытанні кшталту: тут у нас зоркі вашага маштабу зарабляюць $1 мільён за канцэрт. А вы колькі зарабляеце? І чулі ў адказ: маўляў, мы зарабляем добрыя грошы на ўзроўні дактароў і інжынераў, $260 у месяц. Сказать, что Василёча. Нават у параўнанні з The New Christy Minstrels у фінансавым плане песняры выглядалі катастрафічна. Аднойчы Уладзіслаў Місевіч падслухаў, колькі зарабляюць амерыканцы. Па $500 на чалавека за кожны канцэрт. Ох, ребята, мне б такія ганарары. Калі хочаце хоць троху дапамагчы, то пачастуйце піўком вось тут. Але самае сенсацыйнае прызнанне тады зрабіў той жа Місевіч. Нібыта ў канцы турнэ Сід Гарас, які прывёз песняроў з ЗША, стаў перад імі на калені і сказаў, што заробіў на беларусах $1 мільён. Шчыра кажучы, не
веру ў гэтую байку. Пляцоўкі не тых маштабаў, вялікі расходнік на амерыканцаў. Выглядае так, што сквапнага амерыканца зрабілі акулай капіталізму в очах савецкіх грамадзян. А вы як лічыце? Ці верыце ў байку Місевіча? Пішыце ў каментарах свае думкі, пасля будзе вельмі цікава пачытаць. Натуральна, трэба сказаць і пра яшчэ адзін важны гастрольны аспект. Алкаголь. Вы ж, напэўна, разумееце, што прыезд савецкіх музыкантаў у Штаты падаваўся як беспрэцэдэнтнае шоу, і пытанняў пра гарэлку было вельмі шмат. Накідаю вам цытатак з Вашынгтон-Пост. Улады вырашылі, што надышоў час для песняроў граць у Амерыцы на радзіме рок-н-ролу. Дык вось, намагаюся ўбачыць, ці праявяць амерыканцы такую ж цікавасць да савецкага рок-н-ролу, якую яны праяўляюць да савецкай гарэлкі. Я думаю пра тое, хто з іх агент КДБ, кажа мне амерыканскі студэнт. Гісторыі з бухлом сапраўды здараліся. Было весела. Бадай, самы цікавы эпізод звязаны з Александром Дзямешкам. Ну проста беларускі Джон Бонам, нічога не скажаш. Аднойчы ён пайшоў з амерыканцамі ў бар, было чалавек 6, і кожны замовіў сабе па 150 гарэлкі. Далей будзе цытата, дзякуючы якой вы зразумееце маштабы асобы. Раптам амерыканцы пытаюцца, маўляў, слабо за ўсіх выпіць, а ва мне тады было 120 кілаграмаў. Дык чаго раптам слабо? Выпіваю. Яны зноў заказваюць і зноў слабо, выпіваю. І так 3 разы. Адчуваю, хопіць. Усё ж такі на галодны страўнік. Развітваюся і іду спаць. Раніцай купляю дзясятак баначак піва і да аўтобуса. Паставіў чамадан і махаю адну за адной, апахмяляюся. Гляджу, амерыканцы рэчы папакідвалі і лупяць вочы на мяне. Раптам перакладчыца кажа: «Праз вас мы будзем стаяць 30 хвілін, але вас чакае прыемны сюрпрыз». Гляджу, нясуць чан, а ўнутры вялізная колькасць банак з півам у лёдзе. Шэф гэтага піва, кажа Сід, містер Александр. Усе астатнія могуць пачаставацца толькі калі ён ім дазволіць. Можна было б спісаць усё на фантазію Дзямешкі, але ўскоснае пацверджанне знайшлося ў цытаце з амерыканскай прэсы. Удзельнік Крайсці Глен Кер разважае аб звычцы рускіх з раніцы перш за ўсё піць піва і успамінае, як махнуўся гітарнымі рамянямі з басістам песняроў. Леаніду Тышко захацелася гіпсанаўскіх. Але самая галоўная легенда пра тыя гастролі – гэта таямнічы канцэрт у Лас-Вегасе. Вакол яго хадзіла шмат чутак. Нібыта песняры выступалі там разам з Полом Маккартні. Пра бітлоў песняроў увогуле шмат цікавага, але давайце пра ўсё па парадку. Тут сітуацыя канкрэтная. Ці выступалі беларусы разам з брытанцам у ЗША. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Выглядае, што гэта міф. Пра гэта пісаў у сваім артыкуле ў свабодных навінах Зміцер Падбярэзкі са спасылкай на адміністратара песняроў, таго самага Леаніда Бароўскага, які страчыў справаздачы пра гастролі ў амбасаду, лічыў КДБ. Калі б Гарэс прапанаваў песнярам выступіць у адным канцэрце з Маккартні, я пра гэта ведаў бы безумоўна. Разам з намі ездзіла перакладчыца з дзяржканцэрту Наталля. Магчыма, Гарэс з ёй пра нешта такое і гаварыў, але да мяне гэта інфармацыя не даходзіла. Карацей, усе паслядоўна абверлі гэтую інфармацыю. Але адкуль яна ўвогуле ўзялася? Ёсць розныя тэорыі, але самае зразумелае з іх у тым, што журналісты папросту дасталі Мулявіна з пытаннямі пра Бітлз, і ў выніку ён вырашыў: хочаце сенсацый? Ну дык вось вам сенсацыі. Пачаліся публікацыі пра тое, што пасля выступлення песняроў на Мідэм у 1976 годзе Джон Леннан нібыта заявіў: «Песняры – гэта лепшае, што я чуў увогуле». Яшчэ адзін міф прыпісвае Маккартні словы: «Мне б такія галасы». Ці «Нам быў Вінгс такія галасы». У адным з інтэрв'ю Мулявін нават сцвярджаў, што яны сустракаліся з Харрысонам у Канах і нават музіцыравалі разам. Але чуткі так і засталіся чуткамі. Журналісты нават спрабавалі пісаць Маккартні, але той адказаў, што ніколі не чуў пра гурт песняры. На гэтым гісторыя скончылася. Але нашая з вамі працягваецца. Пасля гэтага напружанага гастрольнага графіка песняры і The New Krusty Minstrels паехалі на студыю Columbia ў Нэшвіле, каб запісаць там супольны вініл, прычым штуку зрабілі сапраўды унікальную. Вернемся да серыяла «Офіс». Прабачце, да Дэніса Скотта. Вы ж памятаеце, што ён перапісваў Богдановіча на ангельскую мову? Дык гэта не прыдумка. Сапраўды падчас туру Скотт разам з Джексонам напісалі ангельскі варыянт Веранікі, каб праспяваць яго разам з песнярамі. Ну і во што атрымалася ў выніку.
На жаль, афіцыйна гэты вініл так і не выйшаў, як не здарыліся і гастролі The New Christy Minstrels у Савецкі Саюз. Хоць гэта была мара Гаррыса. Маўляў, мы зараз павязем песняроў па поўдні ЗША і пакажам месцы, якія савецкія людзі яшчэ не бачылі, а пасля ў адказ амерыканцы паедуць з гастролямі ў Сібір. Мяркую, што ні Скотт, ні Джексон, ні іншыя ўдзельнікі і ўдзельніцы The New Christy Minstrels не пашкадавалі аб тым, што гастролі не адбыліся. Ну а песняры вярнуліся ў ЗША ўсяго праз год з брадвейскім шоу, якое з трэскам правалілася. Музыканты былі вымушаныя вяртацца дахаты датэрмінова. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Ну і калі вы хочаце, каб я зрабіў яшчэ адзін выпуск пра нейкі з перыядаў песняров, напішыце пра гэта ў каментарах і падтрымайце канал пра сервіс Buy Me Coffee. Там яшчэ вельмі шмат цікавага. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, пастаўце лайк і падпішыцеся на мой канал. А я прынясу яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!